Добрый день. Слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде. Дякую, дякую. Шановні сябри, поважані чальці Могилевского районного комитета, дозвольте мне, наступный слайд, будь ласка, дозвольте мне выступить за невеликой промовой на открытии нашей агульно-республіканської конференції. Ну, по-перше, поважані сябри, треба зазначити, що п'ята такая менавіта агульно-республіканська конференція стала першой агульно-республіканськой конференцією за всю історію розвиття і агульну історію громади Вучнів. Я думаю, що з назвою яе прийде і прийдуть і нові тезиси, нове завоювання, я би так сказав, бо є різниця агульноорганізаційна і агульнореспубліканська. Я думаю, що є, і я думаю, що ви так само лічите. І я упевнений, що конференція, менавіта агульнореспубліканська конференція, принесе нам достатково плёну, каб ісці далей, каб развивать усю громаду Вучнів. Дякую. Дозвольте мне пятую агульно-республиканскую конференцию громады Вучнів у Могилевском районном комитете объявить открытой. Дякую. Будь ласка, сідайте.
дазвольце мне звярнуцца да ўсіх прысутных, усіх дэлегатаў з дакладам на адкрыцці канферэнцыі. Дякую вялікі. Дарагія дэлегаты, сёння мы адкрылі 5-ю агульнарэспубліканскую канферэнцыю грамады. Калі учора на 33-м пленуме грамады абмяркоўвалася яе скліканне, то усе яго дэлегаты прызналі прынцыпова новыя мэты рэспубліканскай нарады. Падрыхтоўка да 21-го з'езда арганізацыі. Дадзеным крокам мы імкнемся падкрэсліць, што фармат агульнаарганізацыйнага схода павінен мець менавіта злучальны характар. У з'ездзе павінны прымаць удзел чальцы ўсіх, без выключэння, мясцовых арганізацый. Наша канферэнцыя стане тым сродкам, з дапамогай якога магілёўскі райкам разам з мінскім гарадскім камітэтам прадставіць сваю пазіцыю на ўсёй арэне грамады вучняў. За запланаваныя 2 пасяджэння нам неабходна прыняць рэзалюцыю, што характарызуе перыяд з 20 па 21 сходы, павестку дня схода, спіс запрошаных дэлегатаў. У рэзалюцыю павінна ўвайсці не толькі характарыстыка тэрміна паміж з'ездамі, а і пазіцыя раённага камітэта. Упэўнена, што яна будзе вельмі карысная падчас абмеркавання і прыняцця рашэнняў і пры галасаванні на самім 21-м сходзе. Дякую. Такімі крокамі Магілёўскі раённы камітэт забяспечыць адлюстраванне свайго меркавання, складзенага ў суадказнасці з мэтамі і задачамі суполкі. Не застанецца без увагі і праца, уся наша праца ўсяго камітэта. Бо са зменай назвы па выніках галасавання ў кастрычніку змяняецца і канцэпцыя падыходу да рашэнняў, што павінны быць толькі сумеснымі. 5-я агульнарэспубліканская канферэнцыя стане чарговым эвалюцыйным крокам па слаўным шляху развіцця аб'яднання. Ажыццяўляючы такія крокі, мы зможам паскорыць і замацаваць упэўнены рух і пашырэнне грамады наперад.